На старым мясце ў Варшаве склепік стаяў невялічкі. На непрыкметнай выставе беленькія чаравічкі. Элька прасіла тату: «Тата, вазьмі пазычку, купі мне, каханы, на свята беленькія чаравічкі». Грошы мізэрныя тата з заводу прыйшоўшы лічыць. Купляе Эльцы на свята беленькія чаравічкі. Колькі было яе шчасця, колькі было пацехі! Гойсаў па старым мясце стук чаравічкаў рэхам. Навошта вайна ў Варшаву ботам каваным крочыць? Навошта ідуць аблавай фашысты ў кварталы рабочых? Беленькія чаравічкі. Тут і сказаць немагчыма. Элька тату кліча з камеры Асвянціма. Біўся я ў партызанах за люду польскага шчасця. Кроўю ў варшаўскім паўстанні сплываў я на старым мясці. Беленькія чаравічкі, смуткам цвітуць незабудкі. Маўчыць Асвенцім трагічны рыжую грудай абутку. Стаю перад ёю, грудзі немым сціскае клічам. Глядзяць на мяне з той груды два беленькія чаравічкі.